21 гадзіна, час на аб'ектыў. Пра галоўныя навіны аўторка распавяду вам я, Юлія Лабанова. Добрый вечар. Толькі тады, калі Беларусь падпіша нейкія рэчы, ад якіх трудна будзе адвярцецца, тады Крэмль падпіша тыя дамовы, якія выгодны сёння для беларускага ўраду. Апошнія перамовы Лукашэнкі напярэдадні падпісання інтэграцыйнага плану. Пугает завтрашний день, потому что я действительно одна с 4 детьми. Как получится там зарабатывать на них? Дэкрэт без заліку ў стаж. Што рабіць з хібамі заканадаўства? Пакуль хварэў, зруйнавалі хату. Як вясковец застаўся без даху над галавой. Ён астаўся між небам і зямлёй на сённяшні дзень, якраз на зіму. Дацягнулі да апошняга моманту і ўсё ж падпісалі гадавы баланс паставак нафты з Расіі. Закупляем 24 тонны, але невядома, ці закладзеная на лета перамытнёўка часткі нафты на карысць бюджэту Беларусі. Добрыя кошты на энерганоспіты былі патрабаваннем афіцыйнага Менску перад падпісаннем дарожных мапаў у рэалізацыі беларуска-расійскай інтэграцыі. Бакі сустрэнуцца ў Сочы ўжо праз 4 дні, але перад гэтым Владзіміра Пуціна наведае прэзідэнт Сербіі, з якім ужо сустрэўся Александр Лукашенко. Юлія Цяльпук падрабязней. Візіт у Белград ад падобнага на беларускі караваю да планаў патроіць знешнегандлёвы зварот до $500 000 на год. У нас несколько снизился товарооборот. Это мы разберемся с вами, почему правительство не разворачиваются как следует. Паводле коштаў экспарту тавараў і паслуг Беларусь толькі 34-й партнёр Сербіі і толькі 37-й паводле коштаў імпарту. Аднак Лукашенко правёў у Сербіі 2 дні, будучы на парозе прыняцця больш чымся 3 дзясяткаў гістарычных для Беларусі дакументаў. 6 снежня ў Сочы сустрэнуцца прэм'еры Мядзведзеў і Румас, а на наступны дзень Лукашенко і Пуцін. Між іншага будуць вырашаць пытанне коштаў на газ для Беларусі. Кошт мае быць як у Смоленской области, настойвая Менск, «Газпрому» не до подарунков. У России и у «Газпрома» в частности большие проблемы с транзитом и продажей газа в ЕС на следующий год из-за Украины. Контракт с Беларусью, скорее всего, будет заключен как-то вот где-то рядом с Новым годом. И цены будут примерно такие же. Зніжэнне коштаў на нафту і газ Беларусь поставила умовою уваходу ў падпісанне і выкананне шэрагу рыхтаваных на працягу года пагадненняў саюзнай дамовы. Если не будут решены наши принципиальные вопросы по поставкам углеводородов, по открытию рынков для наших товаров, как следует, снятию барьеров и прочее, никакие дорожные карты не могут быть подписаны. Россия сёння толькі часткова задаволіла патрабаванні. Рассельгазнагляд зняў абмежаванні на пастаўкі малака з 32 прадпрыемстваў Беларусі. Краіны падпісалі таксама індыкатыўны баланс на пастаўку ў Беларусь 24 мільёнаў тоннаў нафты. Але не паведамілі, ці на лета Беларусь заробіць, як і ў гэтым годзе, на перамытнёўцы 4-й часткі нафты. Сярод галоўных таксама Налогавы манёвр, кампенсацыя за гэта, таму што гэта мільярды даляраў. Вось і калі Крэмль будзе ставіць на сваім, вось толькі тады, калі Беларусь падпіша нейкія рэчы, ад якіх трудна будзе адвярцецца, тады Крэмль падпіша тыя дамовы, якія выгодны сёння для беларускага ўраду па нафтапрадуктам і па газу. Эксперт называе гэтыя дамовы пернікам, а пуга? Гэта, безумоўна, калі гэтага ўсяго не будзе, і Беларусь у 2020 годзе апынецца ў рэцэсіі, і тут трэба будзе тады Лукашэнкі наўпрост размаўляць з беларусамі, пераконваць іх, чаму менавіта так 20 гадоў інтэграцыі закончылася вось такім фіаска і калапсам. Ці не прадасць Лукашенко Расіі кавалак нашага суверэнітэту, разважаюць жыхары паўночнага ўсходу Беларусі. Непредсказуемый, все может быть. За нефть и газ можно дать и мать родную продать. Я не интересуюсь политикой, я полностью ему доверяю. Как будет, так будет. Мы незалежныя, а ў залежнасць ніхто не пойдзе. Частку тых, хто заклікае змагацца за незалежнасць, у тым ліку праз вулічныя акцыі, цяпер судзяць за ўдзел у выбарчых пікетах. Я думаю, што тут улады трымаюць у галаве тое, што вось такія як северыніцы, яны могуць узняць хвалю ў звязку з меркаваным падпісаннем так званай паглыбленай інтэграцыі. Сябры руху разам заклікалі грамадства і палітыкаў да арганізацыі
масавых акцыяў пратэсту супраць інтэграцыйных пагадненняў. Прапануюць вулічныя пратэсты і адмову ад выплаты падаткаў. Юлія Цяльпук, Белсат. Прысуд за ўшанаванне памяці расстраляных адкладзены. Суд Менскага району перанёс на 9 снежня паседжанне паводле пазову раённай міліцыі. Праваахоўнікі патрабуюць грошы з арганізатараў шэсця і малітвы ў курапатах. Патрабуюць 4,5 тысячы долараў ад людзей, якія прыйшлі, ушанавалі памяць, паставілі знічкі, запалілі свечкі, паклалі кветкі, памаліліся. Это дзікунства. Шэсце ў курапаты на дзяды зарганізавала партыя КХП БНФ. А грошы патрабуюць ад яе сябра. Свае паслугі раённая міліцыя ацаніла ажно на 9 тысяч рублёў. Заканадаўства аб масавых мерапрыемствах з нядаўняга часу патрабуе ад арганізатараў аплачваць паслугі міліцыі, камунальнікаў і хуткай дапамогі. Праваабаронцы неаднаразова называлі гэтыя нормы антыканстытуцыйнымі. Не будзе заліку ані ў працоўны стаж, ані ў страхавы. У такую пастку трапляюць жанчыны ў дэкрэтным адпачынку з 4-м дзіцём. Якія рызыкі стварае адсутнасць пенсійных ільготаў цягам 3 гадоў для шматдзетнай маці, да якое развязанне хіба ў беларускім заканадаўстве прапаноўваюць самыя грамадзяне, даведвалася Алена Дубовік. У байнеце з'явілася петыцыя, якая патрабуе ўключаць адпачынак для догляду за 4-м дзіцём у агульны працоўны стаж, каб не ствараць жанчынам пенсійнай пасткі. Цяпер беларускае заканадаўства размяжоўвае паняткі агульнага працоўнага і страхавога стажу. Для атрымання пенсіі жанчыне трэба мець 10 гадоў страхавога стажу і 35 гадоў працоўнага. Калі жанчына з 3 дзецьмі 9 гадоў знаходзіцца ў адпачынку для догляду за дзецьмі, то гэтыя 9 гадоў улічваюцца ў працоўны стаж, але не ўлічваюцца ў страхавы. Калі жанчына нараджае 4-е дзіця і яшчэ 3 гады знаходзіцца з ім у адпачынку, то гэтыя 3 гады не ўлічваюцца ні ў працоўны, ні ў страхавы стаж. Пасля нараджэння 5-го дзіцяці ўжо наступаюць пенсійныя льготы. Такім чынам у пенсійную пастку трапляюць менавіта маці 4 дзяцей. Вообще, если честно, пугает завтрашний день, потому что я действительно одна с 4 детьми. И как получится там зарабатывать на них? В любом случае, это образование хочется детям дать. Агульны працоўны стаж Валянціны не перавышае 14 гадоў, хоць жанчына пачала працаваць адразу пасля універсітэту і прыпыняла працу толькі на час адпачынкаў для догляду за дзецьмі. Ці ўдасца Валянціне напрацаваць неабходны для атрымання пенсіі стаж, а гэта агулам 35 гадоў, вялікае пытанне. Только надежда, наверное, на детей, которые там будут, грубо говоря, правильно воспитать их, да, чтобы они не то чтобы там содержали меня в старости, а помогали хотя бы элементарно физически. Праваабарончыя арганізацыі лічаць гэты нюанс у заканадаўстве праяваю дыскрымінацыі жанчын. Если мы возьмем цифры, страховой стаж, требуемый на сегодняшний момент, это 10 лет. То есть он одинаковый и для мужчин, и для женщин, но при этом пенсионный возраст разный. Соответственно, у женщины просто меньше времени для того, чтобы, объективно меньше времени для того, чтобы наработать. Это требуемый страховой стаж. Напрацаваць неабходны працоўны і страхавы стаж для жанчыны з 4 дзецьмі становіцца праблематычным нават пасля выхаду з адпачынку для догляду за дзіцём. Дело в том, что когда женщина возвращается с декретного отпуска, ей не всегда просто найти работу. Она не всегда привлекательный претендент на рынке труда, потому что существует дискриминация. Паводле Тацяны Стрыжэўскай, аб тым, што ўлады ведаюць аб праблеме, сведчыць прыняцце пазалетась указу номер 233, які крыху палепшыў стан уразлівых групаў, але цалкам так і не развязаў праблемы пасткі страхавога стажу. Алена Дубовік, Белсат. Працягваем выданне аб'ектыву з іншымі тэмамі. Працоўная міграцыя украінцаў набыла велізарны маштаб, хоць і не існуе адзінай сістэмы, здольнай палічыць усіх, хто выехаў на заробкі. Яшчэ ўвесну Владзімір Зеленскі заклікаў сваіх грамадзянаў вяртацца на радзіму і прывозіць свой каштоўны досвед. Праз паўгода Дзяржстат канстатаваў прыкметны рост заробкаў, але ці дастаткова гэтага, каб вярнуць працоўную сілу? Адэля Дубавец. Уладзіслаў працуе кухарам у кіеўскім рэстаране. Ён задаволены сваім заробкам, ніколі не працаваў за мяжою і не збіраецца. Шукаюць якісь легші. Людзі шукаюць легчэйшага шляху, але яго цяжка знайсці за мяжою. Прасцей усё знайсці ва ўкраіне. Калі галава ёсць на пляшах, ды рукі растуць з правільнага месца, можна працаваць у Кіеве.
Паводле Дзяржаўнай службы статыстыкі Украіны сярэдні намінальны заробак штатнага працаўніка ва ўкраіне за год вырас амаль на 16,5%, склаўшы больш за 10,5 тысяч грыўняў. Гэта значыць прыкладна $450. У Киеве гэты паказнік яшчэ на 5 тысяч грыўняў больше. Зарплаты растут, и краще люди живут. Это немножко разные вещи. Вы же понимаете, ну, может быть, чуть-чуть и выросли, да. Компании ежегодно повышают зарплату. Да. Нет, а цены как выросли? Неправильно. Нет, не выросли. Завжди є куди більше. Заўсёды ёсць чаго яшчэ хацець. Але пакуль што я задаволеная сваёю працай і можна сказаць, што заробкам таксама задаволеная. Эканамісты тлумачаць, прычыною росту стала павелічэнне мінімальнага заробку папярэднім урадам, скарачэнне адзінага сацыяльнага ўнёску, агульнага падатку для прадпрымальнікаў, а таксама памяншэнне колькасці насельніцтва працаздольнага ўзросту, у тым ліку з прычыны міграцыі. Працадаўцы, калі сутыкаюцца з дэфіцытам працоўнай сілы, вымушаныя падымаць заробак. Іншае пытанне, якім чынам, за кошт чаго гэта адбываецца. Гэта можа быць рост прадуктыўнасці, і такі варыянт найлепшы. Або перакладанне росту выдаткаў на спажыўцоў. Тады гэта будзе стымуляваць інфляцыю. У кожнай 10-й украінскай сям'і хаця б адзін чалавек працуе за мяжою. Па дадзеных даследавання, праведзенага кампаніяй «Інфасапіенс», больш за 1 мільён украінцаў зараз працуюць у іншых краінах. Пры гэтым у Міністэрстве сацыяльнай палітыкі налічылі больш за 3 мільёны працоўных мігрантаў і да 9 мільёнаў часовых работнікаў. Палічыць усіх мігрантаў практычна немагчыма, бо няма адзінай сістэмы. Больш за ўсё украінцы хочуць атрымаць працу ў Нямецчыне. Наступная паводле прывабнасці Польшча, дзе сярэдні заробак ледзь не ў 3 разы перавышае украінскі. Далей у спісе Чэхія, Італія, Канада. 9% рэспандэнтаў у якасці жаданай краіны для працы назвалі Расею. Аднак у параўнанні з мінулым годам зацікаўленасць у працы там падае. Пры гэтым, выязджаючы на сезонную часовую працу, украінцы працягваюць карміць сваю краіну. Летась, працуючы за мяжой, людзі перадалі ва ўкраіну амаль 11 мільярдаў долараў, што складае больш за 8% гадавога ВУП краіны. Гэтая частка мігрантаў зарабляе, каб у канчатковым выніку вярнуцца дадому. Але ёсць і іншая катэгорыя. Другая частка мігрантаў – гэта больш высокакваліфікаваныя працаўнікі, якія выязджаюць за мяжу з сем'ямі. Гэта падвойныя страты, бо яны выязджаюць самі ды вывозяць дзяцей. Але іх не вернеш заробкамі. Для іх важныя умовы жыцця ды камфорт. Гэтую катэгорыю работнікаў вярнуць ва ўкраіну зможа хіба што стварэнне пазітыўнага асяроддзя для бізнесу і працоўных месцаў у высокакваліфікаваных галінах, што ў сваю чаргу і абяцае цяперашні ўрад. Адэля Дубавец, Ганна Лысон, Белсат. Сёння ў свеце адзначаюць Дзень людзей з інваліднасцю. Далучыўшыся да Канвенцыі ААН аб правах інвалідаў, Беларусь паставіла перад сабою шмат заданняў. Адно з іх – забяспечыць такім людзям роўныя правы ды інтэграванасць у сацыяльнае жыццё. Ці маем у выніку інклюзіўную сераду, падрабязней Дар'я Шульцова. Спорт або творчасць. Нашыя героі ўжо зрабілі ўласны выбар. Сутыкнуўшыся з праблемамі са здароўем, яны не склалі рук, а наадварот, пачалі дапамагаць тым, хто, як і яны, не могуць пераадолець бар'ернага асяроддзя. Пасля траўмы Олег Юркоў апынуўся ў інвалідным вазку, але працягнуў займацца спортам, стварыўшы міжнародную спартакіяду «Залаты леў». У гэтым годзе яна прайшла ўжо 17-й раз. Изначально вопрос стоял в том, чтобы люди занимались спортом, вели активный образ жизни. Ну и у кого есть потенциал, шли дальше, может быть, международники или в параспорт. Олег кажа, што людзям з інваліднасцю трэба шмат праз чаго прайсці, каб займацца спортам. Важна, пераадолеўшы боль, сабраць усю волю ў кулак і тренавацца. Вот у нас есть Ледовый дворец, да? У нас есть Олимпиец, у нас есть зал гимнастики, дом спорта. Но все это не приспособлено для занятий инваспортом. Доступно, пантус есть, но не приспособлено. Мастак Леонид Сламнюк гэтак жа лічыць, што палітыка інклюзіўнасці ў горадзе адсутнічае. Таму, не гледзячы на ампутацыю абедзвюх ног, ён праводзіць майстар-класы жывопісу ў Цэнтры сацыяльнага абслугоўвання. После операции, после моих, я ощутил, что я хочу быть нужным кому-то и хочу передать свой опыт, свои знания. К тому же много людей, которые одиноки, и это нужно общение, нельзя закрываться. На арт-тэрапію, гэтак майстак назваў свае заняткі, прыходзяць самыя розныя людзі, сталыя, з інваліднасцю, доработнікі цэнтру, але ж не ўсе гатовы адразу акунуцца ў творчасць. Мы их убеждаем, наших посетителей, что
надо попробовать и, так скажем, прожить эту маленькую такую жизнь и начать с белого листа, как говорится, и в жизни, и в творчестве. И, конечно, мы видим положительные сдвиги. Але наколькі добра прадуманая прастора для бесперашкоднага прасоўвання ў горадзе? Ну, вот это неправильно, конечно, потому что такие люди не должны себя чувствовать ущербными. Вообще неудобно. Я считаю, что есть те места в городе, где люди с инвалидностью, с ограниченными способностями вообще не могут перемещаться. Ну, у нас сегодня от интернета мобильные телефоны, поэтому можно оттуда спуститься к этому инвалиду и решить все вопросы. Тут здоровым не очень комфортно, если честно. А про инвалидов я... Конечно, нет. Мы Конечно, живем на нет. 8-м этаже, Но... и это вот если, не дай бог, кто-нибудь, ну, слава богу, у нас лифты такого нету. постоянно ломаются. Да, для здоровых людей лифты ломаются. Вот для нашей а матери для пожилой. колясочников, о чем вы говорите? Нет. На сённяшні дзень у Беларусі жывуць каля 570 тысячаў людзей з інваліднасцю. І правільны пандус на ўходзе ў краму ці кінатэатр можа значна палепшыць іхнае жыццё. Дар'я Чульцова, Белсат. Зруйнавалі жытло, замест яго далі дом, у якім нават печ не працуе. Жахлівая гісторыя здарылася з жыхаром Берасцейшчыны Віталём Сакутам. Чаму працаўнік Саўгасу з больш як 10-гадовым стажам не толькі не атрымаў жытла ва ўласнасць, але фактычна аказаўся на вуліцы, распавядзе Ян Вярбіцкі. Нядбайнасць да дакументаў ва ўмовах айчыннай бюракратыі згулялі злы жарт з Віталём Сакутам, жыхаром вёскі Першамайская, што на Берасцейшчыне. Ён астаўся між небам і зямлёй на сённяшні дзень, якраз на зіму, таму што дом, у якім он пражываў, на сённяшні дзень ліквідаваны. Віталь Сакута жыў у доме на вуліцы Мельнічнай, куды яго заселілі ад Саўгасу, дзе ён працаваў. Праз 10 гадоў працы дом меўся перайсці ў ягоную ўласнасць. Віталь Сакута адпрацаваў ажно 14 гадоў, але зрабіцца ўладальнікам дому яму не ўдалося. Мужчыну падкасіў інсульт, і пакуль ён амаль год правёў у лякарнях, жытло зруйнавалі, а на яго месцы паклалі фундамент новай будоўлі. Взамен дали мне другой, через 2 года дали мне другой дом в этой же самой деревне. Предлагали мне еще 2 дома в деревне Жичин. Але якасць прапанаванага жытла пакідае шэраг пытанняў. Полы хорошие, печь хорошая, плита, то есть печка требует ремонту комин, надо подвод света. Что касается аэросвет, значит, проводку придется менять. Вот, но дом этот намного лучше, чем он был тут. У такіх умовах, пагатову ўзімку, жыць, мякка кажучы, складана. Але ж у становішчы, у якое трапіў спадар Віталь, вінаватая не толькі бюракратычная машына. Так сталася, ніякіх дакументаў, чаму ён павінен мець, ці заяву он положил на стол, ці не. Ну, на жаль, вот наши громадяне так, бывает, попадают у такие ситуации. Дык што ж павінен зрабіць Віталь Сакута, каб не застацца без жытла? Па-першае, ён павінен не вусна, як это он з'яўляўся, а у пісьмовым выглядзе палажыць на стол у мясцовы савет і, канешне, у тую структуру, дзе ён працаваў, это у Саўгас, заяву о тым, чтобы яны предоставили ему жытло. Таксама спадару Віталю спатрэбіцца выпіска з працоўнай кніжкі, дзе пацверджаны ягоны саўгасаўскі стаж. Але нашаму герою пашанцавала. Валянцін Лазарэнкаў пастанавіў яму дапамагчы ды ўзяць папяровую працу на сябе. Калі пачаць працу ўжо цяпер, то Сакута мае ўсе шанцы сустрэць Новы год у годным жытле. Ян Вярбіцкі, Белсат. Шчаслівы канец жахлівага падарожжа. 5 тыграў, якіх ад смерці ўратавалі беларускія памежнікі, нарэшце знайшлі новы дом. Пра лёс скацінных за нягодамі, якіх сачылі беларусы, палякі ды жыхары іншых краінах Еўропы, распавядзе Александр Папко. Тыгрыца на мянушку Мерыда трывожна ходзіць па вальеры ў заапарку польскага гораду Познань. Яе чакае новы бяспечны дом, аднак яна ўсё яшчэ панічна баіцца людзей. Мерыда – адна з 10 тыграў, якіх без ежы і вады везлі з Італіі ў Расею. Яе ўратавалі беларускія памежнікі, якія не прапусцілі грузавіка. Транспорт меўся ехаць у Дагестан. Хутчэй за ўсё жывёліны павінныя былі памерці там, бо іх меліся выкарыстаць для традыцыйнай кітайскай медыцыны. Адзін тыгр дарогі не перажыў, а 5 ужо адправілі ў адмысловы прытулак у іспанскім горадзе Вілена. Перад доўгую дарогаю тыграў усыпілі, каб узяць пробы крыві і пагрузіць жывёлінаў у машыны. Пасля таго, як мы памесцім іх у каранцін, мы дамоім крыху супакоіцца, бо жывёліны прайшлі праз пекла. Пасля пачнецца сапраўдная
цяжкая праца. Мы мусім аднавіць іхныя сілы. І ў гэтым неабходная дапамога людзей. На кожнага тыгра трэба выдаць 75 еўроў за дзень, каб слушна карміць іх, лекаваць, запэўніць правільны подсціл і цацкі. Грамадзяніна Расіі і двух італьянцаў, якія намерваліся перавесці тыграў у Расію, польская пракуратура абвінаваціла ў здзеках з жывёлінаў. 4 драпежнікаў усё яшчэ застаюцца ў Польшчы. Яны заслабыя для падарожжа. Александр Попко, Белсат. У аб'ектыве гэта была ўся інфармацыя. Больш шукайце на нашым сайце belsat.eu. Да сустрэчаў.